Вітаю ўсіх яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. І у нас у студыі шаноўная госця, былая палізняволеная, праектная менеджерка і пакуль яшчэ дэлегатка каардынацыйнай рады трэцяга склікання. Чацвёртае скліканне яшчэ не пачало сваю працу, так што фармальна і нефармальна таксама яшчэ дэлегатка Алана Гебрэмарыям. Прывітанне, Алана. Прывітанне. Алана, я бы хотел с тобой пачаць прынамсі нашу размову з тэмы, якая узварушыла усіх учора вечарам. Гэта словы, якія перадало Reuters, пасылаючыся на Святлану Ціхановскую пра тое, што працэс вызвалення беларускіх палітвязняў адкладаецца на пэўны час. Ну, тое, што ён адклаўся на пэўны час, мы видно на свае вочы бачым, таму што Коул, ну как бы по наших падліках, по яго анонсах мусіў прыехаць у Мінск дзесьці як мінімум у сярэдзіне траўня. Зараз мы ўжо тут набліжаемся да сярэдзіны чэрвеня, а візіта няма, і калі будзе, невядома. То бок адкладанне ёсць з аднаго боку, з другого боку там і Кучынскі сказаў, што гэтыя словы былі не так зразумелыя, не так перададзеныя. І з іншага боку Валерый Кавалеўскі сцвярджае, што працэс перамоўны не спынены, ён ёсць, а у візітаў Коула няма канкрэтных там вызначаных тэрмінаў, там датаў, там ці яшчэ што-небудзь, і таму ўзнікаюць вось такія не вельмі прыемныя сітуацыі, калі вот нам падаецца, што затрымка, там адкладанне ці яшчэ што-небудзь. Але калі ты пачытала гэтую навіну, гэтыя словы, якія ў цябе былі эмоцыі, уражанні і как бы што думала? Не, ну, конечно, коли ты читаешь такое, расстраиваешься просто потому, что разумеешь, что ну, як бы я ведала, што гэта неправда в сэнсе того, што працэс не спынены, конечно, але што ён адкладаецца ў любым выпадку, як вы уже сказалі, што відавочна, да, што ён быў адкладзены мінімум на месяц, да, тому што мы ведалі пра травень 26 года, але яшчэ я как бы размаўляю таксама з амерыканскімі дыпламатамі перыядычна, таму я разумела, што па іх намёкам, словам было зразумела, што працэс адкладваецца. Але акрамя расчаравання, канешне, ну, ёсць надзея, таму што і адміністрацыя Трампа, і Коул сам няспынна гаворыць пра тое, што яны зацікаўлены ў гэтым трэку, яны будуць яго працягваць, яны стараюцца дамовіцца пра тое, каб больш людзей, якія захочуць заставацца ў Беларусі, заставаліся ў Беларусі. І зразумела, што ёсць вакол розныя падзеі, геапалітычныя сітуацыі, у тым ліку спробы, ну, не зноў, а, скажем так, яшчэ больш уцягнуць Беларусь у вайну. Гэта все накладвае свой адбітак на гэтай перамовы, да? У тым ліку нежаданне Літвы, наколькі я разумею, здымаць санкцыі з Калія і, ну, даць праход да Клайпеды, да, каб его таксама можна было транспартаваць. І все гэта яно пакуль што не зразумела, як далей будзе ісці, але я ўпэўнена, што яны будуць працаваць у гэтым трэку, яны зацікаўлены ў гэтым. І пакуль што гэта адзіны актар, які гатовы вось так паслядоўна займацца гэтым пытаннем. Алана, ну, калі ты ўжо ўсё ж такі размаўляеш з дыпламатамі амерыканскімі, можа быць, падзелішся, ну, как бы інсайдамі, ці, скажем так, сваёй аналітыкай, пачуўшы там словы, якія яны кажуць. Што прычына, у чым прычына гэтай вот адтэрміноўкі, затрымкі, праблемаў у перамоўным працэсе можа быць? Дыпламаты ніколі не скажуць, у чым прычына. Ну, добрыя дыпламаты напрямую не скажуць, да, што прычына ў тым. Звычайна гэта ці намёкі, ці ўвогуле адсутнасць інфармацыі. Но з таго, што я ўжо раней сказала, мне здаецца, што гэта звязана рэальна з эскалацыяй вакол таго, што з Беларусі могуць пачацца ваенныя дзеянні ў бок Украіны. Зноў будзе і прамы напад, пра гэта гаварыў Зеленскі,
і іншыя прадстаўнікі украінскага ўраду, ці гэта будзе зноў нейкі удар, допустим, арэшнікам ці чымсьці іншым. І на гэтым фоне мы бачым, што і Макрон упершыню з 22 года патэлефанаваў Лукашенко і паспрабаваў з ім паразмаўляць, у тым ліку пра тое, што все гэтыя наратывы яны прыводзяць да праблем з тым, што таго лагаднення, таго пацяплення стасункаў, якое Лукашенко і яго адміністрацыя жадаюць, яно можа проста не здарыцца. Конечно, Лукашенко праз прапаганду, гэта бачна, праз афіцыйныя каналы спрабуе заўпэўніць, што гэта неправда, ніякай атакі не будзе, мы зацікаўленыя ў міры, мы ўвогуле там нейтральныя і намі ніхто не будзе кіраваць, і пасылае такія месаджы, але адначасова мы ведаем, як это было ў 22 годзе, таму до конца упэўненасці няма, да, што будзе, не будзе такого. Все еще может быть нейкі удар, у тым ліку з боку з тэрыторыі Беларусі, і паўтарыцца сцэнарый 22 года. Таму і тыя ж вучэнні, да, які правадзіліся, ядзерныя вучэнні з Расіі на тэрыторыі Беларусі, яны таксама яшчэ больш правакуюць думаць, да, і прыхадзіць да высновы, што гэта магчыма. Таму я магу сказаць, што думаю, што гэта збольшага таксама спыняе гэту камунікацыю. Тыя вызваленні, у тым ліку пачобута, яны былі ўспрыняты пазітыўна. Да, польскі бок шмат выказваўся пазітыўна і гаварыў, што мы гатовы на камунікацыю з рэжымам, мы гатовы на пацяпленне стасункаў, калі трэк будзе працягвацца, калі стасункі наладзяцца, калі вы не будзеце эскаліраваць імігранцкі крызіс і праблемы в камунікацыі з палітвязнямі і з усім астатнім. Але на самой справе польскі ўрад таксама разумее, што фактычна нічога не змяняецца, а пакуль што мы бачым проста тактычнае змякчэнне, толькі вызваленне да перамовы, не спыненне рэпрэсій для того, каб спрабаваць знайсці нейкія саступкі, да, знайсці выгаду для сябе. І все разумеюць, што гэта пакуль што толькі практычная гісторыя, не структурная змена рэжыма. Таму я думаю, што все гэта спыняе трэк, і у тым ліку тое, што Літва не ідзе на сустрач, тое, што гаварыла пра калій, гэта не дазваляе дамовіцца і выканаць умовы рэжыма, якія, я думаю, у тым ліку ўключаюць саступкі і зняццё еўрапейскіх санкцый. Да? Мы говорим не толькі пра Літву, але агулам пра розныя краіны еўразвяза і пра шырокі пакет санкцый. Таму гэта і перашкаджае зараз. Вось пералічваючы таксама сваё бачанне, тыя па пунктах, што магло стаць прычынай такого запавольвання, Павел Усаў на першае месца вынес магчымую крыўду Лукашэнкі там на візіт Ціхановскай у Кіеў. Я думаю, што гэта, канешне, дыпламатычна, гэта моцны жэст, калі ты запрашаеш апазіцыйнага лідара замест умоўна афіцыйнага, да, лідара, якім ён сябе лічыць. І гэта ўспрымаецца, я бы сказала, з расчараваннем, з тым, што для Лукашенка вельмі важна прызнанне яго легітымнасці, канешне, і суб'ектнасці, што ён прымае рашэнне на сваёй тэрыторыі, што ён легітымны прэзідэнт у тым ліку, і што з ім трэба весці размовы, а не з кімсьці іншым. Я думаю, што якраз таки мы бачым, што штосьці пайшло не таксама в камунікацыі украінскай, беларускай, афіцыйна я маю на ўвазе камунікацыі, таму што пасля вызваленняў спецслужбы спрацавалі добра, была супраца наконт вызвалення групы 13-12, але потым наступнае вызваленне ўжо Украіна не уключалася ў працэс. І я думаю, што гэта таксама пра невыкананне умоў, які паставіла Украіна боку Лукашэнкі. Я не магу тут сказаць, які гэтыя умовы, хутчэй за ўсё яны звязаны з вайной відавочна. І Лукашенко на гэта хутчэй за ўсё не пайшоў, і як мы бачым, што трэк змяніўся, да? Зеленскі стаміўся пагаджацца з гэтым і вырашыў на іншыя больш публічныя адкрытыя меры, да, прызнання апазіцыйнай лідаркі як афіцыйнай для іх. І я думаю, што гэта магло паўплываць, но все ж таки мы тут говорим больш пра рэжым, які шукае
палітычную выгаду, але перш за ўсё шукае эканамічную выгаду. І я думаю, што эканамічны складнік, то бок санкцыі, яны тут іграюць большую ролю у такім, ну, скажем так, у першым слаі того, чаму яны прынялі гэтае рашэнне. Тое, што Еўропа прымае новыя санкцыі і ў дачыненні да Расіі, у дачыненні да Беларусі, што Літва не ідзе на саступкі, ну, я так разумею, і Польшча таксама, бо і ёй нібыта рабілі намёкі наконт беларускага калія, сведчыць пра тое, што Еўропа не хоча мяняць сваю пазіцыю, на якой яна стаіць зараз у дачыненні да Лукашэнкі, да рэжыма і да перамоў там з ім і гэтак далей. І ў гэтай сітуацыі то бок ты бачыш магчымасць сёння ўсё ж такі падключэння Еўропы да амерыканскага гэтага перамоўнага трэку. І калі гэта падключэнне, уявім сабе, адбудзецца, яно гэты амерыканскі трэк узмацніць ці наадварот аслабіць, як лічыць Франак Вячорка? Ну, я не думаю, што гэта можа аслабіць гэты трэк. Проста пазіцыя офіса, наколькі я разумею, раздзяляць гэтыя трэкі. Амерыканскі трэк для вызвалення палізняволеных, еўрапейскі трэк для змены рэжыма, для дэмакратызацыі унутры краіны. Я немножко, я дастаткова не згодная. Мне здаецца, што гэта так не працуе. І, канешне, для вызвалення палізняволеных і для сканчэння рэпрэсій Лукашенко будзе патрабаваць гэтых два трэка, да? То бок і камунікацыю і ў саступкі з боку еўрапейскага боку і з амерыканскага боку. І перш за ўсё ён зацікаўлены ў еўрапейскіх актарах. І у тым ліку таму, як мы ўжо з вами абмяркоўвалі, зараз ёсць вось гэтае спыненне в камунікацыі, спыненне ў перамовах, немагчымасць дамагчыся вось такой кропкі супольнай. Мне здаецца, што на дадзены момант гатоўнасці такой скаардынаванай, калі мы говорим про Еўропу як орган, да, Еўразвяз, скаардынаванай гатоўнасці няма. Скаардынаванай гатоўнасці няма, тому што, ну, па-першае, гэта дастаткова шмат актараў, якія павінны пагадзіцца, якія павінны дамовіцца на то, што супярэчыць іх каштоўнасцям, таму што прынцыпы каштоўнасці тут першую чаргу і зацікаўленасць менавіта у не ў вызваленнях палізняволеных, а першаснае, што цікавіць, гэта, канешне, рэгіянальная бяспека і ахова сваіх межаў. Пакуль што яны бачаць рызыку нейкую, да, для сябе, але для іх яна пакуль што не настолькі актуальная, моцная для того, каб просто зараз вырашыць, што мы павінны ісці, перакрочыць нашы прынцыпы маральныя, каштоўнасныя і пайсці на камунікацыю. Плюс, наколькі я ведаю, вялікая праблема ў камунікацыі еўрапейцаў з Лукашенко, тое, што Лукашенко хоча весці перамовы на сваіх умовах, да, як ён заўсёды робіць. То бок нават не вызначаць аджэнду того, што будзе абмяркоўвацца на сустрэчах. То бок хутчэй за ўсё з амерыканцамі так і адбываецца, што яны загадзя, конечно, абмяркоўваюць некаторыя рэчы, але няма чёткай структуры самага першага дня пачатку гэтых перамоваў. Еўрапейцы яны працуюць так, што яны хочуць разумець, што яны прыходзяць і на стале ляжаць канкрэтныя карты, да, што мы абмяркоўваем рэгіянальную бяспеку, мы абмяркоўваем вайну у кантэксце рэгіянальнай бяспекі, мы абмяркоўваем там палізняволеных, сканчэнне рэпрэсій, дэмакратызацыю Беларусі і гэтак далей. Але калі яны прапаноўваюць такія варыянты для Лукашенка канкрэтныя, да, што вось мы прыйдзем, мы гатовыя з вами паразмаўляць, але будзем размаўляць вось пра гэта, да. Конечно, той бок не пагаджаецца, таму што яму невыгадна гэта абмяркоўваць, тым больш ён не лічыць, што яны робяць штосьці незаконнае, да, і яны не хочуць адказваць за тое, што яны робяць. І ў гэтым праблема у тым, што еўрапейцы не пайдуць, я думаю, у дадзены момант на такую структуру перамоваў, дзе нават не вызначаная аджэнда, дзе незразумела, што ты можаш чакаць ад іншага боку, дзе незразумела, што вы будзеце ўвогуле абмяркоўваць, калі вы прыйдзеце і сядзеце за адзін стол. То бок, калі ты прыходзіш і у тебя няма аджэнды, значит, ты абсалютна давяряеш іншаму боку, і значит, ты прызнаеш іншы бок і гатовы з ім размаўляць нават без адсутнасці канкрэтных карт на стале. Таму я думаю, што нет. Як асобныя краіны, я лічу, што магчыма, і гэта зараз у тым ліку адбываецца то, што мы говорим пра Польшу, пра Літву, то, што яны збіраліся, я не памятаю, не глядзела, Туск сустрэўся з прэм'ер-міністркай Інгай Літвы, але планавалі у тым ліку абмяркоўваць змякчэнне стасунку з Беларусі, далейшыя крокі і гэтак далей.
і гэта таксама про то, што асобныя актары могуць быць зацікаўлены больш, чым еўразвяз як структура, і яны могуць старацца наладзіць гэтыя масты, але тут же шмат залежыць ад таго, ну, як Лукашенко себе будзе паводзіць, да? Ён таксама выстаўляе умовы часта вышэй, чым гэта магчыма для любого з гэтых актараў, нават калі ў них ёсць папярэдняе жаданне, як у Польшы, у Літвы, тому што у них ёсць і эканамічная, і палітычная зацікаўленасць у гэтым. Ну, часто режим просто гэта ламае. Таму тут складана сказаць, як далей будзе адбывацца камунікацыя, але я веру, што асобныя краіны, як Італія, якая зараз спрабуе наладзіць мабільнасць Беларусі, адукацыйную мабільнасць, да, запускаць, ну, прапановвае рэжыму запускаць новыя праграмы абмену, новыя магчымасці атрымаць візы студэнцкія, і гэта таксама пра крок, ну, насустрач, крок насустрач у нейкім аспекце, не в широком, але ў нейкім. Я думаю, што вот такія крокі асобныя краіны в разных сферах, культурнай, палітычнай, эканамічнай, сацыяльнай, будуць зарабіць у бок Лукашенка, але гэта не будзе з'ява скаардынаванага еўразвяза. Але уявім сабе сітуацыю. Вот усё ж такі, чаму гэтая інфармацыя, якая з'явілася учора, што там спыненая, там, ці скажем, запаволеная, как бы выклікала такую бурную рэакцыю, таму што гэтыя словы, гэтая інфармацыя упалі, як кажуць, на падрыхтаваную глебу. Усе мы у той ці іншай ступені, але как бы, ну, разважаем пра тое, што перамовы могуць у любы момант сарвацца з той ці іншай нагоды. Там Лукашенко пакрыўдзіцца, там Трамп страціць цікавасць, Москва забароніць працягваць далей перамовы і гэтак далей. То бок усе мы у большай верагоднасці ці ў меншай как бы пралічваем, наколькі яны працягнуцца, да якога ўзроўню яны дойдуць. І уявім сабе ўсё ж такі, што гэтае, не дай Бог, але здарылася. Перамовы спыніліся. Вот як у нас сказаў Аркадь Мошас, про тое, што ён перакананы, што будучага ў гэтых перамоваў няма. Ну, скажем так, такого глобальнага і перспектыўнага. І вот што далей? Што мы маем тады ў этой сітуацыі? Перамоўнага трэка Вашынгтон-Мінск няма, палітвязні сядзяць, а не толькі ў той колькасці, якая ёсць, але і, як мы бачым, рэпрэсіі працягваюцца, то бок новыя, да іх далучаюцца, і что Европа скажа, ну да, раз такая ситуация, мы подхопим сцяг, ці вот як тебе бачыцца? Ну, гэта вельмі складанае пытанне на самой справе, тому што вельмі шмат залежыць у тым ліку ад таго, як будзе разгортвацца сітуацыя з уключэннем Беларусі, яшчэ большае уключэнне ў вайну, і ўвогуле ці будуць дасягнутыя нейкія пагадненні паміж Расіяй і Украінай. І тут варта сказаць, што еўрапейскі звяз, ну, яны самі хутчэй за ўсё не прыйдуць да высновы, што яны павінны браць сцяг і несці яго за амерыканцаў, тому што, як я ўжо сказала, я не бачу іх прыярытэта вызваляць палітычных зняволеных. То бок гэта не іх стратэгічны прыярытэт і спыненне рэпрэсій у Беларусі. Іх стратэгічны прыярытэт гэта у тым ліку ахова іх межаў, да, рэгіянальная бяспека. І ў гэтым плане яны зацікаўленыя камунікаваць наконт Беларусі і в гэтым кантэксце камунікаваць наконт палітвязняў. Але палітвязні як верхушка айсберга, як самае галоўнае, ключавое, чым яны будуць займацца па Беларусі, я гэтага не бачу. І тут важна з нашага боку включать все магчымыя механізмы і адвакацыю для того, каб донесці, што все-таки, ну, без еўрапейцаў гэтыя людзі будуць заставацца далей у турмах і будуць паміраць, тому што умовы не змяняюцца, яны все еще вельмі дрэнныя, гэта мякка кажучы. Рэпрэсіі, як вы ўжо сказалі, яны працягваюцца, складана нават ацэніць, яны засталіся на тым узроўні, яны паменшыліся, яны павялічыліся просто таму, што все меньше і меньше інфармацыі ёсць у праваабаронцаў такой поўнай карціны того, што адбываецца ўнутры краіны. І в гэтым плане мне здаецца, што з нашага боку мы можам толькі спрабаваць дамагацца гэтага уключэння еўрапейцаў ці асобных краін еўрапейскіх у камунікацыю з Лукашенко наконт вызваленняў. Неважна, хто там называе гэта гандлем, хто называе гэта перамовай, сэнс у тым, каб, ну, дамагчыся вызвалення гэтых людзей і ў ідэале спыніць рэпрэсіі, таму што, ну, людзі будуць новыя прыхадзіць і нам
мы просто не зможам вызваліць усіх такім тэмпам. На дадзены момант я не магу сказаць і прагназаваць, таму што я не ведаю, як будзе разварочвацца сітуацыя ва ўкраіне. Я не думаю, што вайна скончыцца ў бліжэйшыя гады. Мне здаецца, што мы будзем вось такім статусе кво са спробай камунікаваць, перамаўляць вельмі дастаткова доўга, год-два мінімум, па палітзнявязнях, па рэпрэсіях. І тут, як вы ўжо сказалі, пытанне, наколькі амерыканцаў хопіць, а калі не хопіць, то нашая праца застаецца толькі ў тым, каб данасіць еўрапейцам. Гэта будзе вельмі дрэнны сцэнар, гэта у нейкім сэнсе гэта катастрофа, просто таму што такого зараджанага, такого зацікаўленага актара у менавіта палітычных зняволеных. Зразумела, што ім цікава не толькі палітычныя зняволеныя, гэта все пачалося ўвогуле таксама за пытанняў вайны, за рэгіянальнай бяспецы, але без амерыканцаў будзе вельмі складана ў кароткай перспектыве. Пад кароткай перспектывай я тут маю на ўвазе мінімум год вызваліць большую частку людзей. Але пакуль што я думаю, што яны будуць стаяць на гэтым трэку да канца года дакладна, а далей будзе залежаць ад таго, як будзе сябе весці Лукашенка. І тут таксама важна не забываць пра то, што ідуць паралельна два трэкі. Гэта і перамоўны трэк, гэта і санкцыйны трэк, ствараць такія некамфортныя ўмовы для рэжыма таксама трэба проста для таго, каб ён быў больш дамоваздольным і стараўся выйсці в камунікацыю, камунікаваць з партнёрамі, амерыканцамі, у тым ліку, чым ім патрэбная дапамога, в якой інфармацыі яны якая інфармацыя можа быць карысная для таго, каб увогуле гэтыя перамовы ішлі, старацца быць на сувязі таксама з людзьмі ў Беларусі, перадаваць сведчанні праваабарончым арганізацыям, адвакацірваць на тэрыторыях розных краін еўразвязу і працягваць з амерыканцамі, працаваць для далейшага вызвалення, спынення рэпрэсій. Гэта все, што мы можам зараз зрабіць. Ад нас не шмат чаго залежыць, таму што заўсёды гэта будзе рабіцца не нашымі рукамі. Мы проста пасярэднікі ў гэтым працэсе, якія могуць скансультаваць і спрабаваць лабіраваць, ціснуць, але вельмі абмежаваных умовах. Ведаеш, я гэтае пытанне задаў у той таксама і Мошасу, якога мы ўзгадывалі зараз, і ён перакананы, што калі Еўропа адыдзе ад гэтай сваёй прынцыповай пазіцыі і пойдзе там, будзе спрабаваць з Лукашэнкам замірыцца і весці перамовы, гандаль там і палітвязнямі, і не толькі палітвязнямі, і гэтак далей, то гэта прывядзе, па яго словах, да таго, што тыя палітзняволеныя, якія маглі выйсці на волю ў выніку перамоваў з Амерыкай, яны застануцца за кратамі, рэпрэсіі пашырацца і толькі новыя палітвязні дабавяцца за узняволенне. То бок гэтае жаданне, гэты намер Европы толькі справакуе даць падставу Лукашэнку, сказаць: о, значыцца, я правы, я правільна дзейнічаю, яны прагнулись, я буду толькі наадварот яшчэ накручваць, каб у мяне было больш картаў. Я не бачу тут логікі на самой справе. Хацела выбачыцца перед спадаром, які сказаў гэта спадаром Мошасам, але мне здаецца, гэта не працуе так, што ты выкладваеш все карты на стол і ідзеш all-in, і все аддаеш, ці все ставіш на кон. Гэта заўсёды паступовы працэс перамоваў. Спачатку пачынаецца з самых маленькіх ставак і павялічваецца паступова. І так адбываецца з двух бакоў. Калі вы пойдзеце і паставіце вялікія ставкі з самага пачатку, ніякія перамовы нікуды не пойдуць, таму што вам трэба шмат чым саступіць у сваіх інтарэсах. А ніхто не хоча саступаць у сваіх інтарэсах. Все спрабуюць дамовіцца да сітуацыі, хаця бы він-луз, він-він, в залежнасці ад таго, якая ўвогуле сітуацыя на перамоўным трэку. Таму мне здаецца, што тут ёсць шмат таксама механізмаў стрымання гэтага, у тым ліку санкцыі могуць быць прыпынены, а не скасаваны. Гэта значыць, што на канкрэтных умовах прыпынены, калі гэтыя умовы на працягу канкрэтнага часу не выконваюцца, то санкцыі вяртаюцца. То бок Лукашенко таксама не
никто не говорит, что ему трэба типа отдать все, что можно, да, и про примирение тут паміж гэтымі актарамі таксама, мне здаецца, не ідзе нейкая гаворка, тут говорится про стратэгічнае ўзаемадзеянне для вызвалення палітзняволеных, это розныя рэчы. І як я сказала, есть механізмы, ну вось на прыкладзе того прыпынення санкцый пад умовамі і іх аднаўлення, таксама механізмы, каб стрымліваць іншы бок. У тым ліку на перамовах вы павінны выстаўляць умовы і што будзе пры парушэнні гэтых умоў у тым ліку. І гэта будзе трымаць в тонусе два бакі, мне здаецца, і гэта заўсёды так працуе. У любых перамовах ты стараешься знайсці таксама вось гэтыя рычагі ціску і рычагі кампрамісу для того, каб дамагчыся того, чего тебе трэба. Що ж таки, Алано, ты бачыш логіку ў тым, што вот з аднаго боку ты вядзеш перамовы з Вашынгтонам, і нібыта как бы у вас там усё атрымліваецца. Ты хочаш прабіць гэтую сцяну еўрапейскую і санкцыйную, і палітычнай ізаляцыі, ну как бы пачаць неяк так налажваць адносіны. У той же самы час, і пра гэта ідуць размовы і шырака асвятляецца, ты прызнаеш экстрэмісцкім фармаваннем ЕГУ, ну ладно, прызнаў, ты пачынаеш пераследаваць там вучняў, бацькоў, шукаць вот гэтыя доказы о том, як рабіліся аплаты за навучэнне, за гэта пераследаваць, бо гэта ўжо фінансаванне экстрэмісцкага фармавання атрымліваецца і гэтак далей. Ты прызнаеш экстрэмісцкімі матэрыяламі старонку ў Facebook Кавалеўскага, які выступае за там налажванне адносінаў. То логіку ты бачыш, не? Вот што адбыў, як так робіць? А навошта бачыць логіку? Мне здаецца, рэжым заўсёды дзейнічае, ведаеце, так брутальна. То бок для іх няма канкрэтных межаў у тым, каб спыніцца, калі яны не бачаць у гэтым свае выгады. Пакуль што яны не бачаць у гэтым свае выгады. І сілавікі, я думаю, што адміністрацыя прэзідэнта і сілавікі таксама розных, ну, то бок там няма аднароднага меркавання наконт гэтага всего. Я даследавала прымірэнне зараз і палярызацыю ўнутры краіны і пісала працу, в якой я таксама побачила, што і эксперты, якіх я інтэрв'юировала, і я праз літаратуру бачу, што на самой справе рэпрэсіі ўжо не ўспрымаюцца ўнутры краіны, у тым ліку там часткай чыноўнікаў, некаторымі групамі сілавікоў, як неабходнае, то бок што ўжо незразумела, навошта гэта ідзе і чаму яно не скончваецца. І тут, мне здаецца, таксама ёсць глеба для того, каб працаваць далей, таму што калі гэтыя людзі будуць спрабаваць данесці гэта да іншых, якія супраць, і паказаць выгаду спынення гэтага всего, таксама может быть штосьці ўнутры памяняецца. Я не ведаю, да, я не ведаю, ці ёсць там актыўныя лабісты, да, якія гатовыя гэта рабіць. Але яны таксама паціху ўжо не разумеюць, чаму 6 год, да, і праз 6 год пачынаюцца аднаўленні спраў, якія былі ў 20-м годзе, да, і нейкім чынам спрабуюць тых людзей вернуць в гэтую калію, хаця іх уже тэрмін па справах скончыўся. Таму, конечно, логікі тут мала, але важна, што там ёсць і розныя меркаванні таксама. Важна, што яны увогуле ёсць, таму што калі б все было аднароднае, то, скажем так, за што змагацца незразумела. Што людзі па-рознаму бачаць сітуацыю, рэальна людзі гатовыя на дыялог, ніхто з людзей, потому што вось я бачу таксама па апошніх даследаванням Беканова, Нестеровича гэтага года, што людзі збольшага не выступаюць за выключэнне іншых груп, да, то бок калі гэта не твой сегмент, не савецкі сегмент, не сегмент свядомых людзей, не сегмент памяркоўных людзей, то бок ты не спрабуеш выключыць іншы сегмент грамадства з іншым меркаваннем, то бок яны все маюць права на існаванне ў краіне. І гэта таксама па апошніх даследаваннях, то што мы бачым па апытаннях. І часта еще раней былі таксама даследаванні, дзе паказвалася там Chatham House і іншыя рабілі пра то, што толькі 10% людзей унутры Беларусі лічаць, што трэба далей эскаліраваць, пакараць всіх, хто не пакараны, і хто пакараны таксама пакараць, і што людзям нельга вяртацца унутры Беларусі. Большая частка людзей бачыць, што как бы, дзесьці нават перагнулі, дзесьці баршчынулі, хопіць ужо гэта все эскаліраваць, давайте ўжо как бы
спынем гэта все, перегарнем сторонку і пойдзем далей. Тут я не згодная, што добрый помысл, добрая ідэя, прабачце, польскія словы, добрая ідэя перагарнуць старонку, тому што гэта не пабудуе такую моцную глебу для далейшага існавання грамадства разам, для рэальнага прымірэння. То бок павінны быць працэдуры пераходнага правасуддзя, павінны быць люстрацыі, павінна быць медыяцыя для тых, хто не был включен моцна у гэты працэсы, павінна быць крымінальная адказнасць для тых, хто пакараў людзей, для тых, хто здзейнічаў гвалт, канешне. Павінны быць працэсы наладжвання культуры дыялогу паміж рознымі структурамі грамадства, сегментамі грамадства. Але мы бачым тэндэнцыю, што людзі проста стаміліся ад гэтага жаху, людзі не разумеюць, навошта ён. І гэта таксама важны званочак, я бы сказала, пра тое, што не так все унутры краіны палярызавана, як нам здаецца. То бок не так мы раздзелены унутры беларускага грамадства. І нават вось я чытала там важного таксама чалавека, это даследчык працэсу прымірення в паўночнай Ірландыі, які гаворыць, што вельмі часта рыторыка раздзялення грамадства, яна перабольшана падчас вось гэтага крызіса. То бок на самой справе яна зусім палярызацыя не такая вялікая па каштоўнасцях, чым яна ёсць на самой справе. І гэта мы бачым, што каштоўнасці у беларускага грамадства ёсць вельмі шмат агульнага, супольнага, на чым і трэба далей спрабаваць будаваць гэтае будучае прымірэнне. Але мы говорим про прымірэнне у будучым, менавіта ў тым будучым, калі не будзе Лукашэнкі, там у наших так жаданнях, калі там рэжым рухне, там муры рухнуць, як спяваў Качмарык і гэтак далей. Ці ўсё ж такі, бо калі зараз гучаць словы пра прымірэнне, калі зараз пішуцца гэтыя там папер і робяцца такія даследаванні, то тады ўзнікае пытанне, што вы хочаце нейкіх зараз там зменаў, хаця бы там вызвалення палітвязняў, спынення рэпрэсій праз прымірэнне з рэжымам. Такія варыянты ёсць? Я зразумела. Я думаю, што, па-першае, даследчыкі робяць даследаванні для того, каб прымірыць кагосьці. То бок мы, калі даследуем пытанне, мы задаемся пытаннем, якое нас хвалюе, для того, каб зразумець увогуле, гэта магчыма, пры якіх умовах, чаму, ці гэта немагчыма і немагчыма пры гэтых умовах. Гэта, акадэмічны інтарэс, скажем так, да, даследчы інтарэс. Гэта не для того, каб прымірыць беларускае грамадства тут і цяпер. Мне гэта пытанне вельмі цікавае, і што я магу сказаць пасля того, як я даследую гэта пытанне, тое, што як вы сказалі, што без структурных зменаў рэжыму, да, то бок без структурнай змены аўтарытарызму, прымірэнне в тым сэнсе, в якім мы его ведаем, яно немагчымае, конечно. На жаль, да, то бок яно вось такім свеце мы жывем. Але на дадзены момант ёсць вельмі шмат магчымасцяў для падрыхтоўчага перыяда для гэтага прымірэння. Таму што калі не рыхтавацца да прымірэння і не ствараць варункі, якія будуць дапамагаць гэтаму прымірэнню здарыцца ў будучым, яно не здарыцца. Да? І вось вы сказалі, да, пра тое, што рэжым рухне, я не думаю, эксперты і я пасля аналіза літаратуры бачу, што рэжым не будзе вот этого резкого руйнавання рэжыму і прыхода дэмакратычнай улады і адразу все павінна наладзіцца. Такого сцэнарыя няма увогуле. Гэта хутчэй за все будзе ці в среднетэрміновай перспектыве паразумення паміж апаратам рэжыму Лукашенка і паміж апазіцыяй і стварэнне какого-то коаліцыйнага апарату улады, як гэта было, допустим, в Польше. Ці гэта будзе аўтарытарычная все еще улада с адлігай по, допустим, сцэнару Хрушчова ці па позняй Гішпаніі, калі аўтарытарная сістэма застаецца, але яна трошачкі дае прасторы для свабоды дзеянняў, то бок кантраляванай свабоды дзеянняў пры аўтарытарным рэжыме, скажем так. І ў гэтым всім, канешне, трэба разумець, што людзі не падрыхтаваныя да гэтага працэсу. Ёсць не толькі прымірэнне паміж рэжымам і его апанентамі, а яшчэ і паміж рознымі групамі ўнутры грамадства, якія таксама, як
сказала, што не так моцна, як нам здаецца, падзелены, але ўсё ж такі яны падзелены ідэалагічна, геапалітычна, выбар Расіі ці захад, геаграфічна, таму што ёсць дыаспора, ёсць унутры краіны людзі. І гэтых людзей таксама трэба наладжваць паміж імі масты, і гэта самае важнае, камунікацыйная мэта, якую можа выконваць дыаспора і дэмакратычныя сілы, акрамя стварэння нейкіх рамак пераходнага правасуддзя, як яно павінна адбыцца. Да? Я не говорю зараз пра законы, не пра стварэнне закону, а стварэнне толькі рамак, тому што калі людзі прыйдуць да ўлады, яны павінны апытаць народ, да? Павінна ўлічваць, што думаюць людзі, для того, каб прыняць нейкія рашэнні і стварыць канчатковыя законы. Таму тут вельмі важна, камунікаваць, вельмі важна заставацца на сувязі з унутры краіны, вельмі важна ствараць для дыаспары агульную, про гэта, мне здаецца, Маскевіч нават гаварыць, хаця я часта з ім не згодная, але тут... Это таму, што ён цябе на сваю гульню не запрасіў. Не, я абсолютно спакойна з тым, што мяне не запрашаюць на гульні, і я бы не смогла паехаць за працы і вучобы, але тут пытанне ў тым, што аксіялагічна это каштоўнасная рамка і стратэгічная рамка нема для дыаспоры. То бок мы все разрознены, мы все фрагментаваныя, і нам важна таксама знайсці вось гэтую платформу, да, каштоўнасную і стратэгічную для того, каб супрацоўнічаць адзін з адным. Але пакуль дыаспора не будзе ўнутры, не сможа гэтага знайсці і как бы таксама прымірыцца, можна сказаць, унутры, яна не сможа ўплываць на сітуацыю ўнутры краіны. Таму гэтым важна займацца, у тым ліку для того, каб у будучыні былі магчымасці дыаспаральнага уключэння ў працэсы прымірэння на тэрыторыі Беларусі. Ну і на завяршэнне, Алана, давай вернемся ўсё ж таки да пачатку нашай размовы, але праз трошку іншы такі ракурс. Ведаеш, пастаянна прэтэнзія да дэмсілаў у тым, што яны рэагуюць на нейкія дзеянні рэжыма, а не працуюць на аперэжэнне ці наадварот не задаюць нейкі свой тон, умоўна кажучы. І таму вот мы маем зараз сітуацыю, якую мы зараз з табой абмяркоўвалі, што не выключаны варыянт, калі перамовы Вашынгтон-Мінск з той ці іншай нагоды, але спыняюцца. Як у гэтай сітуацыі, вот, можа быць, сапраўды ўжо зараз падумаць, распрацаваць і пачаць здзяйсняць свою нейкую план, стратэгію дэмсілам з улікам гэтага фактара. От як бы ты лічыш, што варта было б дзейнічаць? З улікам фактара, што амерыканскі трэк можа знікнуць. Да, амерыканскі трэк знік, еўрапейцы гэты сцяг не падхапілі, застаюцца на сваёй пазіцыі. Ну, трэба, перш за ўсё, прыняць сваю неўсесільнасць, да? То бок дэмсілы, ад дэмсіл часта шмат патрабуюць, і дэмсілы часта ад сябе шмат патрабуюць. Але, нягледзячы на тое, што мы дзесьці бессільны, трэба не пераставаць працаваць для вызвалення гэтых людзей і ставіць свае амбіцыі палітычнае ніжэй за жыццё людзей, за іх будучыню, за нашае грамадства. І мне здаецца, гэта першае, што трэба зрабіць, папрацаваць псіхалагічна з сабой, таму што без гэтага ніякія змены не здарыцца. Другое, гэта старацца працягваць камунікацыю з еўрапейцамі і гаварыць ім пра два паралельных трэка, а не пра адзін, не пра санкцыі, а пра то, што яны таксама павінны взяць гэты сцяг і ўключацца, все-таки уключацца ці кааліцыі еўразвязу, ці асобнымі краінамі, уключацца ў вызваленне людзей. Таму што гэта тое, што ад чаго залежыць у тым ліку рэгіянальная бяспека, і гэта все звязана на самой справе, нават калі яны гэтую сувязь не бачаць. І калі, допустим, яны бачаць дээскалацыйную паперу ад Шаймана, Дейкала і іншых, і гавораць, што гэта так нереально, да, не вельмі, да, хорошие парады. Вось, таму мне здаецца, перш за ўсё трэба працаваць над сабой, над сваім разуменнем, што дэмакратызацыя ў Беларусі, яна можа і не здарыцца такім хуткім тэмпам. І, можа быць, гэтыя актары, якія зараз у дэмакратычных сілах, яны не будуць лідарамі дэмакратычнага руху ўнутры краіны праз 5, 10, 15 год. І тое, што мы можам зараз зрабіць, гэта выратоўваць людзей і наладжваць масты з людзьмі ўнутры краіны, каб не згубіць увогуле кантэкст, не згубіць нашу сувязь з краінай. І гэтым яны павінны займацца. Адвакацыяй праблемаў людзей ўнутры краіны, спробы вызваліць людзей, у тым ліку праз еўрапейскі трэк і
патрабаваннем іх включіцца. І таксама пошук таксама падтрымкі на розныя ініцыятывы, якія дапамагаюць дакументаваць рэпрэсіі, якія дапамагаюць архівізировать розныя гістарычную памяць, якія дапамагаюць таксама дзейнічаць лакальным ініцыятывам, якія могуць дзейнічаць і ўнутры Беларусі, напрыклад, ці ўнутры на межы, типа і з дыаспоры і ўнутры Беларусі. І гэта тое, чым можа займацца дэмакратычныя сілы і павінны займацца і змяняць вось сваю рыторыку, мне здаецца, наконт того, што Еўропа толькі для дэмакратызацыі Беларусі. Пакуль што дэмакратызацыі мы не бачым, і пакуль што зацікаўленасць у дэмакратызацыі ўнутры Беларусі я таксама не бачу ў Еўропы. А першае, што мы павінны зрабіць, спрабаваць спыніць рэпрэсіі і вызваліць людзей. Офіс гатовы, і там кабінет, іншыя, хто стаіць на такіх прынцыповых гэтых сённяшніх пазіцыях, змяніць ракурс. Як я сказала, першае гэта праца над сабой. Пакуль што я не бачу, што яны гатовыя, але я ніколі не апускаю рукі і не говорю, не ставлю крыш на людзях. Мне здаецца, што любы чалавек можа памяняць сваю стратэгію, любы чалавек можа памяняць свае арыентацыі, візію, і я думаю, што і офісу гэта таксама магчыма. Яны калісьці гаварылі і пра амерыканскі трэк, што гэта толькі для дэмакратызацыі Беларусі. А потым рыторыка змянілась, калі людзі пачалі выходить. Таму я думаю, што все магчыма. Галоўнае працаваць над сабой, галоўнае старацца пабачыць таксама рэальнасць, гатоўнасць дзесьці саступіць, гатоўнасць працаваць спачатку дзеля людзей, а не дзеля нейкіх там незбытачных мар і амбіцый. І дэмакратызацыя яна будзе, але без людзей яе не будзе. Таму перш за ўсё трэба спрабаваць все-таки вызваліць людзей і дапамагчы тым, хто знаходзіцца ў дыаспары, і канцэнтравацца на гэтым. І будаваць масты, як я сказала, унутры краіны. Я магу пра гэта вельмі падрабязна распавядаць, але ў нас просто і з даследавання таксама факты прыводзіць, але ў нас просто ўжо няма часу. Пераважная большасць наших гледачоў так даволі скептычна ставіцца да сваіх ідэй. Я просто ўжо на заканчэнне працытую, тут можна не каментаваць, это не пытанне, гэта меркаванні. Максім, прымірэння ніколі не будзе, пакуль Лукашенко і яго сям'я ў Беларусі. Гары Дэвідсон, прымірэння ніколі не будзе, чакаць з мора надвор'я, канфлікты будуць заўсёды, але караван павінен ісці, а не працаваць над сабой. Форум Юзер 18. Давить и щемить надо режим, а не психологически работать над собой. И гэтак далей. То бок, не готово грамадство? Прымірэнне гэта трансфармацыя канфлікта, гэта трансфармацыя адносінаў. Гэта заўсёды пра тое, каб знайсці паразуменне і суіснаваць, нягледзячы на нашу рознасць, нягледзячы на нашу рознасць каштоўнасную і палітычную. Я думаю, што беларусы да гэтага прыйдуць, і, як я сказала, прымірэнне, яно на дадзены момант немагчымае з-за таго, што Лукашенко ва ўладзе. І з аўтарытарным рэжымам, хутчэй за ўсё, яно будзе немагчымае. Але рэжым не вечны, і аўтарытарызм таксама не вечны, і будучыня ёсць. Проста да гэтай будучыні трэба рыхтавацца зараз, каб людзі разумелі ўвогуле потым, што гэтыя людзі з дыаспоры гэта не ворагі і не фашысты і не здрайцы, ці людзі ўнутры гэта фашысты ці яшчэ хтосьці. А гэта такія ж беларусы, як і мы, проста ў них можа быць іншая оптыка на гэта все. Дзякуй вялікі. Што ж, вось такое бачанне сітуацыі і выйсця з гэтай сітуацыі у нашай госці, былой палітзняволенай праектнай менеджеркі Аланы Гебрэ-Марыям. Можна пагаджацца, можна адразу прымаць, але можна дэбатаваць і прыходзіць да нейкай агульнай высновы. Дзякуй вялікі, да сустрэчы, жыве Беларусь. Да сустрэчы, жыве вечна.